Тэрарыст у парыку. Яшчэ больш жорсткасці па загадзе Лукашэнкі і аблава на адвакатаў. Прывітанне, сябры! Гэта наша ніва і галоўныя навіны 21 сакавіка. Перад пачаткам роліка, калі ласка, падпішыцеся на наш канал ды націсніце на званочак, каб не прапусціць нашы новыя выпускі. А цяпер да навінаў. Праз амаль 2 дні маўчання улады выбухнулі інфармацыяй пра забойства замежніка ў Гродні. Нагадаем, у нядзелю 19 сакавіка КДБ паведаміў, што ліквідавалі нейкага тэрарыста са зброяй і гранатамі. Сёння БТ паказала сюжэт, прысвечаны страляніне ў Гродні. Кажуть, что силовики спынили спробу здійснения теракту. В Гродно, где была пресечена попытка совершения теракта. 19 марта его потенциальный исполнитель открыл огонь из автомата Калашникова и бросил гранату в группу захвата. Правоохранители открыли ответную стрельбу. Злоумышленник был ранен. Информация о нем – оперативная работа белорусских силовиков. В феврале КГБ получены сведения о намерениях беглых экстремистов переправить из Польши в Беларусь одного из своих сторонников. В поле зрения КГБ попадает человек с российским паспортом. Ломакин Алексей Николаевич, 1981 года рождения. Позже выяснится, что документы поддельные. Калі верыць афіцыйным паведамленням, мужчыну паранілі, але ён памёр па дарозе ў бальніцу. У кватэры нібыта знайшлі аўтамат Калашнікава, патроны да яго і яшчэ адну гранату F1. Таксама 26 кавалкаў арматуры па 40 сантыметраў кожны. У тэлефоне забітага былі фотаздымкі кіраўнікоў сілавых структур вобласці і мясцовых чыноўнікаў. І нават геалакацыі месцаў іх пражывання. А ў схроне на трасе Гродна-Астрына каардынаты схрона таксама былі ў мабільніку мужчыны, сілавікі знайшлі 5 кілаграмаў пластыду і электронны ўзрывальнік. Апублікавалі і відэа гэтага чалавека, якога ўлады называюць тэрарыстам. На ім мужчына у нейкім нягеглым парыку. Што гэта парык пацвердзілі ўжо нават і КДБшнікі. Кадры ўжо пракаментаваў кіраўнік Байпо Лазараў. Ён адзначыў, што відэа з меркаваным тэрарыстам вельмі не падобнае на аператыўную здымку. Яна вядзецца здалёк, а тут камера хіба не да твару яго прыстаўленая. Звяртае увагу Азараў. Дарэчы, журналісты партала «Зеркала» знайшлі нават кватэру, дзе хаваўся мужчына. Гэта звычайнае жыллё, якое здавалі на суткі праз аб'яву ў інтэрнэце. Узнікаюць пытанні пра кваліфікацыю гэтага тэрарыста. Ён збіраўся выкарыстоўваць пластыд, меў з сабой калашнікаў і гранаты. Але і кватэры зняў не асабліва хаваючыся. Ну і, прабачце, парык вельмі кідаецца ў вочы. А тэлефон, у якім мужчына захоўваў усе свае планы, ён, выходзіць, не змог нармальна заблакаваць, калі адразу пасля яго ліквідацыі сілавікі завалодалі ўсёй інфармацыяй са смартфона. Ды і тэракты мужчына нібыта рыхтаваў у будынках абласных КДБ і міліцыі. Ну, давайце будзем шчырамі. Сёння камеры і так амаль паўсюль. А каля ведамственных будынкаў сілавікоў іх будзе яшчэ больш. Ну і ці магчыма ў сённяшняй Беларусі незаўважна падарваць будынак КДБ? Альбо што, гэты мужчына быў тэрарыст-смяротнік? Таксама на відэа штурма кватэры няма кадраў з удзелам гэтага так званага тэрарыста. Прапагандысты абяцаюць прывесці падрабязнасці пазней. Так што паглядзім. Але пакуль да гэтай гісторыі ёсць пытанні. І нібыта ў адказ для тых, хто мае сумневы, БТ проста ў сваім тэлеграм-канале паказала нейкі заблюраны труп з морга. Маўляў, вось цела тэрарыста. Ну і што вам яшчэ патрэбна? Гэтую тэму закрануў ужо і Лукашенка. У яго сёння была вялікая нарада з сілавікамі. Лукашенка пахваліў дзеянні спецслужбаў і сказаў, цытата: «Спрацавалі бліскуча». Таксама ён расказаў, што забіты меў выбухоўку для нейкіх дыверсій супраць службовых асобаў. І ўсе планы гэтага тэрарыста былі задакументаваныя. Праз гэта Лукашенка заклікаў звярнуць увагу на ўнутраныя пагрозы і запатрабаваў яшчэ больш жорсткасці. Асабліва ў дачыненні да тых, хто выйшаў за кратаў. Цытата: «Фіксуецца вялікая колькасць цяжкіх злачынстваў, учыненых судзімымі асобамі. Асабліва гэта тычыцца тых, хто адбываў пакаранне ў выглядзе пазбаўлення волі. Тут таксама трэба больш жорстка да іх ставіцца. Мы яго вярнулі ў грамадства, ён пачынае гадзіць зноў. Паўтараю яшчэ раз, непрацуючы чалавек – патэнцыйны злачынца. Прымаемыя меры па працаўладкаванні гэтых асоб недастатковыя.
Канец цытаты. Зараз сілавікі і так кашмараць тых, хто па палітычных справах сядзеў на сутках, адбывае ці адбываў хімію альбо быў у калоніі. Цяпер ціск узмацніцца яшчэ больш. Малады памежнік здзейсніў суіцыд. У Камянецкім раёне Брэсцкай вобласці ў памяшканні памежнага кантролю знайшлі цела 19гадовага радавога. У Дзяржпагранкамітэце паведамілі, што хлопец быў прызваны ў кастрычніку 2022 года і праходзіў службу ў брэсцкай пагранічнай групе. На месцы выяўлення цела працуе следча-аператыўная група. Прычыны здарэння высвятляюцца. Ці памятаеце вы камісію, якая нібыта будзе займацца вяртаннем эмігрантаў? Ну, тую, куды трэба напісаць, пакаяцца, а пасля дазволіць вярнуцца і спакойна жыць. Аказваецца, беларускія сілавікі такі падыход не вельмі падтрымліваюць. Геннадзь Казакевіч, кіраўнік крымінальнай міліцыі, выказаўся так, цытата: «Не трэба блытаць гэта з нейкай индульгенцией». И опять-таки не надо путать это с некой индульгенцией, которую он может получить. Не так. Но это не амнистия, многие уже с этим путают. Да. Это подмена понятий. Очень удобно считать, что это амнистия. Ты вернись, и Родина все простит. Не так. Ты вернись и ответь за то, что ты сделал. Но при этом законодатель предоставляет возможность для смягчения наказания, для каких-то вещей, которые могут так или иначе облегчить участь вот такого человека. Таксама ён паведаміў: сёння каля 1000 беларусаў знаходзяцца ў вышуку за падзеі 20-22 гадоў. Учора прайшла аблава на адвакатаў. Вядома пра 6 затрыманых. Сярод іх у тым ліку і адвакаты вядомых палітвязняў. Мы ведаем імёны некаторых з іх, але па просьбе адвакацкай супольнасці іх не агучваем. Ціск на адвакатаў пачаўся пасля выбараў у 2020-м. Многіх пазбавілі ліцэнзіі за надуманыя парушэнні ці недастатковую кваліфікацыю. Выключылі з калегіі адвакатаў. Права на прафесію ў Беларусі пазбавілі спачатку амаль усіх тых, хто абараняў вядомых палітвязняў. Пасля пачалі адбіраць ліцэнзіі за ўдзел у любой справе, звязанай з палітыкай. Некаторыя адвакаты і самі апынуліся за кратамі. Цяпер вось працяг рэпрэсій. Зачыстка цяпер адбываецца ў Гомелі. На заводзе «Ліця» і «Нармалій» сілавікі. АМАП на бусіках заехаў проста на тэрыторыю завода. Людзей хапалі вельмі жорстка, клалі на асфальт, заломвалі рукі, апраналі кайданкі. Расказваюць крыніцы радыё «Свабода». Такім чынам, на прадпрыемстве затрымалі 14 чалавек, але агульная колькасць затрыманых большая. У тэлеграм-каналах, звязаных з сілавікамі, з'явілася відэа пра адпрацоўку ў Гомелі 30 чалавек. Іх праверылі, цытата, на прадмет садзейнічання экстрэмісцкім фарміраванням і выявілі сувязі з замежнымі удзельнікамі экстрэмісцкіх фарміраванняў. Па выніках зачысткі як мінімум 20 чалавек прыцягнулі да адказнасці. Новыя дэталі жудаснай аварыі пад Смалявічамі, дзе сутыкнуліся грузавік і маршрутка. Загінула 13 чалавек. Цяпер генпракурор Швед распавёў некаторыя падрабязнасці справы. Па яго словах, МАЗ, які сутыкнуўся з маршруткай, 2 гады ездзіў без тэхагляду. У выніку праверкі аказалася, што гэта не шараговая сітуацыя. Агулам, у службе Мінтранса больш за 100 грузавікоў ездзяць без тэхагляду. А ў маршрутным таксі, дзе было 15 пасадачных месцаў, ехалі аж 19 чалавек. Сярод іх шмат школьнікаў. Яны былі вымушаныя скарыстацца маршруткай, бо школьны аўтобус зламаўся, а мясцовыя ўлады своечасова не далі замену. У выніку 2 дзяцей загінулі, 2 атрымалі цялесныя пашкоджанні. У Мінску пачалі судзіць Дмітрыя Семчанку. Гэта былы журналіст АНТ. Раней ён быў кіраўніком прэзідэнцкага пула. Але ў 2020 годзе Семчанка звольніўся. Пасля за ўдзел у пратэсным маршы сядзеў на сутках. Затым Дмітрый працаваў піаршчыкам у кампаніі «Белагра». Яго зноў затрымалі ў верасні 2022 года. Двойчы пакаралі суткамі за рэпосты ў садсетках, а пасля завялі крыміналку. Дарэчы, пасля затрымання Семчанка сілавікі прыйшлі ў «Белагра» з маштабнай зачысткай і затрымалі больш за 20 чалавек. Міліцыя наўпрост казала, што цікавасць да кампаніі ўзнікла праз тое, што яны ўзялі на працу Семчанку. Цяпер былога журналіста вінавацяць у распальванні варожасці за допісы ў чатах.
Яму пагражае да 5 гадоў калоніі. Як рапартуюць дзярж-СМІ, сваю віну Дмітрый Семченко прызнаў. У Беларусі з'явілася свая адзіная Расія. Вялікую пралукашэнкаўскую партыю пад назвай «Белая Русь» зрабілі з аднайменнага грамадскага аб'яднання. Узначаліў яго аматар рускага свету Олег Романов, вядомы палітычнымі чысткамі падчас кіравання Полацкім універсітэтам. Таксама ў кіраўніцтва Белай Русі ўвайшлі прапагандысты Крывашеяў і Азаронак. Ну і калі вы думаеце, што слова пра лукашэнкаўскае ў дачыненні да партыі гэта нейкае перабольшванне, то не. У апублікаванай праграме наўпрост гаворыцца, цытата: «Белая Русь пазіцыянуе сябе як аб'яднанне прыхільнікаў першага прэзідэнта Беларусі Аляксандра Лукашэнкі, якое імкнецца захаваць і развіваць яго ідэі і прынцыпы пабудовы суверэннай беларускай дзяржавы». Канец цытаты. Недакамсамол у выглядзе БРСМ у нас ужо быў, цяпер будзе і недакПСС. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.